мне гэтая кепка пасуе? Хто каму пасуе? Ну, я прыгожа ў ёй. Ой, Буслік, а з чаго цябе стала цікавіць твая знешнасць? Ты ж хлопчык. І што, што хлопчык? Мне таксама прыгожым хочацца быць. І будзеш, як дзяўчынка, 100 разоў на дзень у люстэрка глядзецца. Не 100 разоў, але буду. А вось калі б ты не быў вядучым калыханкі, ну, а звычайным буслом, дык сваё адлюстраванне ў люстэрку не пазнаў бы. Гэта яшчэ чаму? Бо я чытаў, што толькі сланы, дэльфіны і некаторыя віды малпаў разумеюць, што ў люстэрцы сябе бачаць. Я гэтага не ведаў. А ты ведаў, што дэльфіны размаўляюць паміж сабой з дапамогай незвычайных гукаў сігналу, якія на свіст падобныя. Ого, здорава! Свіснуў раз, свіснуў два, і твае сябры цябе без слоў зразумелі. Ой, Топачка, а давай і мы паспрабуем размаўляць, як дэльфіны. Ну, добра, паспрабуем. Я буду свісцець, а ты уважліва слухай і здагадвайся, пра што я хачу табе сказаць. Ага, пачынай. Угу. Ну, Буслік, зразумеў, што я кажу? Пакуль не. Ну, слухай яшчэ раз. Ну, а зараз? І зараз нічога не зразумеў. А ты паспрабуй грамчэй. Можа, тады я здагадаюся. Прывітанне, сябры. А што гэта за гукі ў нас такія? Топа, спыніся і растлумач, што здарылася. Я на мове дэльфінаў, Данік, размаўляю. Яны ж не словамі, а гукамі-свістамі паміж сабой абменьваюцца. Коратка і зразумела. Во! Толькі я пакуль ніяк не магу здагадацца, што Топа мне сказаць хоча. Буслік, я свісцеў адзін раз, гэта значыць прывітанне. Угу. А калі два разы? Добры вечар. Я запомню. Топа, Буслік, а навошта вам размаўляць як дэльфіны? Фу, ну як жа, Данік, я ж сказаў, гэта ж значна карацей. Ага, у нас вунь якія доўгія фразы, а ў іх кароткія гукі-свісты. І таму мова ў дэльфінаў даволі простая. Так толькі на першы погляд здаецца. Каб вы ведалі, слоўнік дэльфінаў складаецца з 14 тысяч слоў сігналаў. Слоўнік? Ну, правільна. І вывучаюць іх мову вельмі даўно. І дэльфіны, каб размаўляць адзін з адным, усе гэтыя словы-сігналы павінны ведаць. Безумоўна. І яны ведаюць і цудоўна паміж сабой размаўляюць. Буслік, а мне нешта ўжо расхацелася мову дэльфінаў вывучаць. Думаеш, мы не запомнім усе гукі? Думаю, будзе вельмі складана. Сябры мае, а размаўляць так, як гэта робяць дэльфіны, немагчыма. Чаму? Справа ў тым, што яны выдаюць і улоўліваюць тыя гукі, якія мы не можам і чуць. Ніяк, ніяк. Ніяк, ніяк. Якія хітрыя! І мову такую сабе прыдумалі, што ніхто на ёй размаўляць не можа. Толькі яны. А хто, Данік, з дэльфінаў самы гаварлівы? Бялуха, гэты дэльфін можа і кудахтаць, і чырыкаць, і нават мяўкаць. Мяўкаць? Як кацяня? Ну і ну, не ўяўляю сабе. І за такія здольнасці бялух празвалі нават марскімі канарэйкамі. А яшчэ дэльфіны добрыя артысты. Такія прадстаўленні ў дэльфінарыі паказваюць. Гэта так, мы з вамі летам наведаем адно з такіх прадстаўленняў. І паслухаем, як дэльфіны размаўляюць. А я, калі вырасту, можа, такі прыборчык прыдумаю, які зможа улоўліваць мову дэльфінаў. Было б здорава, яны на сваёй мове гавораць, а твой прыбор-перакладчык усё на нашу беларускую мову перакладае. І наадварот. А дэльфіны ж вельмі разумныя, Данік. Скажу вам па сакрэце, што ёсць адна тэорыя, па якой вучоныя лічаць, што дэльфіны жывуць у паралельным нам міры. І некаторыя вучоныя лічаць, што гэта не мы, а яны нас вывучаюць. Ух ты, як жа ўсё цікава і незвычайна ў нашым свеце. Гэта так. А яшчэ Топа прачытаў, што дэльфіны могуць распазнаць сваё адлюстраванне ў люстэрцы. Я таксама пра гэта чуў. Іншыя жывёлы пужаюцца, думаюць, убачылі ў люстэрцы незнаёмца. А дэльфіны разумеюць, што бачаць сябе і уважліва разглядаюць сваё адлюстраванне. Ой, Данік, а буслік таксама цэлую гадзіну сёння сабой любаваўся ў люстэрцы. Проста я новую кепку прымяраў і глядзеў, ці пасуе яна мне. Вельмі прыгожая кепка, і ты ў ёй яшчэ прыгажэйшым стаў. А Топа смяяўся і казаў, што глядзецца ў люстэрка — гэта занятак толькі для дзяўчынак. Не згодны з табой, Топа. Дзяўчынкі і хлопчыкі павінны сачыць за сваёй вопраткай і за сваёй прычоскай. А дапамагае нам у гэтым люстэрка. Ой. Правільна. Так што, Топа, больш не смейся з бусліка. Ну добра, не буду. А зараз давайте мультфільм глядзець. Давайте, дзеткі даўно яго чакаюць. Ну і пасля мультфільма мы што з вами робім? Зубкі чысцім, тварыкі і лапкі мыем. Бацькоў цалуем і добрай ночы жадаем. Цудоўных усім сноў. Дабранач, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.